Королева супокою, молися за нас. Такими прыгожымі словамі мы распачалі сённяшнюю літургію. Паважаныя браты і сёстры у Езусе Христе. Калі б зараз да кожнага з нас хтосьці падышоў з такой каротенькай анкетай, з такім кароткім пытаннем: ці ты шчаслівы? Я думаю, 90% написала б «да». Конечно. Святары то 100%. Але ёсць заўсёды, калі затрымацца над гэтым пытаннем, то ўсё ж такі штосьці ёсць не так. Усё ж такі мы ідём да Найсвяцейшай Панны Марыі у гэтым моманце у Лагішын, бо штосьці не так з нашым шчасцем. Ёсць нейкія бракі. І ідём да Марыі, суцяшальніцы, якая сапраўды не толькі так па-братску паложыць руку на плячо і скажа: ну, дзяржысь, дзяржысь, я з табой. Не. Яна інакш. Яна не толькі паложыць руку табе на плячо, не толькі ахіне цябе вось гэтым плашчом, які будзе аберагаць ад усялякага зла і спакусаў. Але яна канкрэтна будзе яшчэ размаўляць са сваім сынам у тваёй і маёй інтэнцыі. Сённяшняе Евангелие не заканчваецца вось гэтымі словамі: «Вось я, слуга Пана». І ўвогуле Евангелие не заканчваецца. Марыя перш што робіць, ідзе куды? Да сваёй сваячкі Эльжбеты у горную краіну, каб суцешыць яе. Вы думаеце, яна пашла, каб там варыць Эльжбеце есць? Пасцелю і расцілаць? Не, суцешыць. Мне аднойчы хтосьці сказаў: ксёндз, але як суцяшаць? Так там все нормально. Цяжарная, народзіць сына. На першы погляд нормально. Жанчыны за 60. І вы даведаеце, што сёння цяжарныя. Супер. На такой радасці будзеце ўсім распавядаць. Думаю, будзеце правяраць 2 ці 3 разы. А потым, што сказаць людзям? Эльжбета перажывала тое самае. Вы то яшчэ можаце патэлефанаваць мужу. А Эльжбета не магла. Дуров не нарадзіўся яшчэ, телеграма не было. Айцішнікаў беларускіх не было, вабера яшчэ не прыдумалі. А нават калі б гэтыя ўсе тэхналогіі былі б, то яна не магла б зрабіць. Чаму? Бо яе муж, ну не мой не ў гэтым значэнні, не можа нічога сказаць. І Марыя ідзе, каб суцешыць, каб рэальна суцешыць. І паглядзіце, калі Марыя ўваходзіць у той дом, то Эльжбета сведчыць, кажа: дзіцятка ўзварухнулася з радасці. З радасці ўзварухнулася дзіцятка ва ўлонні. Але Марыя, увага, не пашла сама. Яна была з Езусам Христом. Момант, калі Езус Христус пачаў дзейнічаць у гэтым свеце, гэта не той, калі ён прыняў хрост з рукі Яна Хрысціцеля ў Ярдане. Ён ужо ва ўлонні Найсвяцейшай Панны Марыі, сваёй мамы, ён ужо быў тым, які благаслаўляў. І Марыя ось была з той, якая патрабавала суцяшэння. А яшчэ адзін момант. Мы таксама, думаю, памятаем, дасканала ведаем гэты момант, калі Марыя таксама вось гэтую функцыю суцяшальніцы праявіла ў 100%. Вяселле ў Кані Галілейскай. Хтосьці падумае: ну да, на вяселлі пі, весяліся, каго там суцяшаць? Там все падрыхтавана, каб все былі суцешаныя. І увага, Марыя падыходзіць да свайго сына і кажа:
не маюць ужо віна. Віна, не чытайце ў такім значэнні віна. Віна, сімвал, віно у старым запавеце, у Бібліі гэта віно гэта радасць, не вяселле, але радасць. Віно гэта паўната адносін, віно гэта любоў, віно гэта Божае благаслаўленне. Так чытайце гэты фрагмент. Марыя прыходзіць да Езуса Хрыста і кажа пра гэтых маладых: не маюць ужо віна. У іх яшчэ ночы пашлюбнай не было. А ўжо недахоп любові, ужо праблемы з адносінамі, ужо радасці няма ў іх. І Марыя прыходзіць да свайго сына. Яны нават яе аб гэтым не прасілі. Не прасілі. І гэта не праблема лагістыкі, што на Валберес заказалі бутылачку і прывезлі. Гэта нешта большае. І тут вельмі цікавы быў дыялог Марыі з Езусам Хрыстом. Як мы чытаем наш пераклад, то ён так выглядае троху так агрэсіўна. Езус Хрыстос адказвае сваёй маме. Але гэта не так. У Септуагінце, у арыгінале там гучыць інакш. Езус Хрыстос пытае у сваёй мамы, кажа: а што паміж намі? Якія адносіны паміж намі? Ці не надышла мая хвіліна? Ён сваёй маме кажа: няўжо ты іх любіш больш, бо хвіліна надышоў гэты час у святога Яна. Гэта той момант, калі Езус Хрыстос памірае на крыжы, гэта час. Вось той час, які споўніўся, час адкуплення чалавека. І Марыя кажа: няўжо ты хочаш, каб гэты час прыблізіўся? Няўжо ты іх любіш больш у сваіх адносінах, чым мяне, свайго сына? Няўжо ты хочаш, каб гэты час вельмі хутка настаў? Марыя нічого не кажа. Яна проста ідзе і кажа: зрабіце, што ён вам скажа. Там ужо было гэта Божае благаслаўленне, толькі дастаткова было зрабіць тое, што ён ёй скажа, што ён ім скажа. Так як анёл сёння прыйшоў да Марыі, мы чулі: вітай, поўная ласка. Ласка у Марыі Божая ўжо была, толькі што яна з ёй зрабіла? Яна сказала: да, няхай мне станецца. І слугам гэтым толькі трэба было дастаткова сказаць: зробім, як скажаш. І зрабілі. У мусарніцах, у сметніках, з вады яны атрымалі столькі любові у свае адносіны, столькі цёплых момантаў іх жыцця, столькі паўнаты гэтых адносін, што ім хапіла. Усе здзіўляліся, калі можна правесці такую паралель, усе здзіўляліся, як вы пражылі ўсё сваё жыццё, і вы яшчэ любіце, глядзіце вось такімі вачыма адзін на другога. Як так? А здавалася б, дзе сметнік? І што там вада робіць? А ўжо з гэтага тут точна нічога не будзе. Падумайце пра свае сужанствы, пра свае сем'і. Часамі мы думаем, што там ужо сметнік, а калі не сметнік, то проста вада, там ужо няма гэтага цымуса. І увага! Суцяшальніца Марыя, каралева супакою, яна проста кажа: зрабіце, што ён вам скажа. От не мудруйце. Проста зрабіце. Стогоддзе нашай пінскай дыяцэзіі. На гэтай зямлі Бог у свой час уліў паўнату свайго благаслаўлення. Першая сусветная вайна, а Бог кажа: а я хачу, каб Божая ласка тут была. Я хачу, каб сярод гэтых людзей, да якіх лагістычна вельмі цяжка дабрацца, палесся, балата, каб быў свой біскуп.
каб маглі атрымоўваць маладыя юнакі пасведчанні святарскія, маглі атрымоўваць сакрамент біжмавання, маглі мець лучнасць праз свайго біскупа сталіцай апостальскай. Мы ведаем розныя моманты, на якіх затрымоўвалася пінская дыяцэзія. Але яна ўжо мела паўнату ласкі. Дастаткова нам сёння рабіць тое, што кажа яе сын. Сёння сярод нас новы біскуп. Канешне, я думаю, многія з нас углядаюцца ў аблічча біскупа Андрэя, і некаторыя кажуць, чаму не я? А некаторыя кажуць, а можа чаму не з нашай дыяцэзіі? Проста зрабіце, што ён вам скажа. І біскуп Андрэй таксама. Дастаткова супрацоўнічаць з Божай ласкай. Паважаныя браты і сёстры ў Езусе Хрысце, неважна, якія пасады мы займаем, у якіх гарадах мы жывем, якімі аўтамабілямі мы ездзім. Дастаткова быць разам з Марыяй, той, якая суцяшае, і яна суцяшае канкрэтна. Яна канкрэтна паказвае, што ў тым моманце, у якім ты знайшоўся, гэта не крызіс, пра які ты думаеш. Гэта не тая сітуацыя без выхада, якую ты сабе улажыў ці улажыла ў галаву. Гэта жыццё далей. Толькі дастаткова трэба прыняць гэту Божую ласку. Алжбета не ведала, што зрабіць. Тупік. Стыдна. Але яе сын, менавіта яе сын, абвясціў Езуса Хрыста. Гэта яе сын заклікаў усіх, каб праставалі сцежкі свайго жыцця. На вяселлі таксама атрымаўся крызіс. Але Марыя прыйшла ціха і сказала свайму сыну: «Што-то тут не так». І ён выправіў. Сёння, паважаныя пілігрымы, калі мы прыйшлі да сэрца нашай пінскай дыяцэзіі, у санктуарый Маці Божай Лагішынскай, то паслухайце, што яна скажа. Паслухайце, што скажа яе сын, бо яна сама не прыходзіць, яна і на вяселлі была за сваім сынам. І пад крыжам яна была за сваім сынам. Яна свайго сына мела ў сэрцы, калі з апосталамі сустрэлася ў вячэрніку перад спасланнем Духа Святога. Яна і там суцяшала, як сёння Касцёл кажа, першых біскупаў. Яна ўсюды. Яна заўсёды. І яна тут. Калі будзеш мець адвагу, то вернешся не з той праблемай, з якой ты сюды ішоў ці ехаў, але вернешся суцешаны, што гэта не праблема. Гэта той старт, які прынясе, або, можа, ужо прынёс благаслаўленне ў тваё жыццё. Амен.